У беларускай гісторыі можна знайсці шмат прыкладаў таго, як зруйнаванае пачынае існаваць наноў. У многіх выпадках гэта датычыць і каталіцкага касцёла ў Беларусі. 7 верасня шматлікія вернікі і святары з Віцебска і ваколіц сабраліся на ўрачыстую святую імшу ў касцёле святой Барбары, каб адзначыць 20годдзе рэкансекрацыі святыні. Рэкансекрацыя значыць паўторнае асвячэнне. Пасля рэстаўрацыі храм быў паўторна асвечаны кардыналам Казімірам Свёнтыкам у 1993 годзе. Касцёл Святой Барбары, я думаю, што ён вельмі важны для горада Віцебска. Таму што калі прышло аднаўленне касцёла, аднаўленне касцёла как супольнасці в гэтым горадзе, то гэта быў самы першы касцёл. Цяпер мы уже можам радавацца, што вось тут уже 5 парафій і 4 касцёлы в гэтым горадзе. Но все, можно сказать, в каком-то плане выросли з гэтага. У свой час гэта быў катэдральны касцёл, так як для кожнага святара, для кожнага чалавека таксама гэта ўжо было асаблівым такім месцам, асаблівым значэннем, маці ўсіх касцёлаў Віцебшчыны. Вось, змянілася, перадусім так як гэта зараз бачым, знешні выгляд, унутраны выгляд касцёла змяняецца зараз знешні выгляд. Як ужо казаў, гэта мае быць такім знакам перамены чалавека. Бо той, хто сюды заходзіць, прагне, каб і ў ягоным жыцці штосьці стала такім вось чыстым, новым, светлым. Гісторыя касцёла святой Барбары пачалася ў 1783 годзе, калі маршалак гарадоцкага павета Антоній Косаў уфундаваў маленькі касцёл ля каталіцкіх могілак. У 1875 годзе касцёл быў асвечаны ў гонар святой Барбары. Парафія спыніла сваё існаванне прыкладна ў сярэдзіне 30-х гадоў. Не адрадзілася дзейнасць парафіі і ў часы ваеннага ліхалецця, а сам касцёл быў пашкоджаны. У 50-е гады на месцы каталіцкіх могілак побач з касцёлам размясцілі аўтабазу. Наступныя падзеі, калі напрыканцы 80-х пачала змяняцца атмасфера ў грамадстве, выратавалі касцёл ад канчатковага разбурэння. У 88 годзе касцёл святой Барбары быў унесены ў спіс помнікаў гісторыі і культуры рэспубліканскага значэння і такім чынам узяты пад ахову дзяржавы. Для кожнага, не памылюся, напэўна, для кожнага віцебляніна гэтае месца, гэты храм мае вялікае значэнне. Не толькі таму, што гэта месца культа, але гэта знак, сапраўды гэта знак веры гэтых людзей, знак, які былі спробы, так як шмат іншых знакаў, быць знішчаным. І тое, што ён выстаяў, тое, што ён сёння дзейнічае касцёл, а сёння маем эту вялікую урачыстасць, узгадваючы момант яго новага пасвячэння, і вось той адноўлены ўнутры гэтых храм, ён такім сімвалам, знакам адраджэння, напэўна, адраджэння людской душы. Патрабуем гэта сёння вельмі моцна. Таму гэта асабліва на наш час, мне здаецца, павінен стаць такім знакам перамены, знакам адновы людской душы, бо на гэтым будуецца пазней ўсё астатняе. У пачатку 1990 года жыхарка Віцебска Станіслава Семеракова і іншыя вернікі дамагаліся адкрыцця зачыненай саветамі святыні. У тым жа годзе ў Віцебск прыехаў дамініканін айцец Януш Скэнчак. Першапачаткова святую імшу ён цэлебраваў у прыватным доме, пасля у капліцы каля касцёла. Наш ксёндз сам работал своими руками с лопатой, и как-то он мог, так работал. А потом имел имшу и нас учил, как надо молиться. Мы тогда еще мало знали, позабыли все. Он нас учил, как надо вести себя на службе. Это такие воспоминания. Мы сами участвовали в организации, в этой, и все помогали тут делать. И дети наши участвовали, и служили, и министрантами служили дети, и дети праздники устраивали здесь. Это такие воспоминания очень-очень даже замечательные. З утварэннем у 1999 годзе Віцебскай дыяцэзіі касцёл святой Барбары стаў катэдральным.
Да 2011 года ён з'яўляўся галоўным касцёлам Віцебскай дыяцэзіі. Тут адбываліся пасвячэнні святароў і іншыя важныя падзеі з удзелам біскупа Уладзіслава Бліна. Для меня это костел – это моя жизнь, часть моей жизни. Она помогает мне в трудную минуту, она благословляет меня на добрые дела. Святари ведут нас по жизни. Конечно, очень приятно, когда заходишь, видишь, что так красиво, так приятно зайти. Ощущение свежести. И я думаю, что не только нам, и нашим братьям православным тоже зайти, как бы тоже приятно посмотреть, как у нас тут хорошо, красиво. Гамілію падчас юбілейнай імшы прамовіў айцец Міхал Ермашкевіч, колішні пробашч парафіі Святой Барбары. Ён узгадаў, як будучы студэнтам мастацка-графічнага факультэта мясцовага педінстытута, упершыню прыйшоў у гэтую святыню. Мы хадзілі сюды, малявалі гэты касцёл як адзіны, можа, такі захаваўся, які з усіх тых 7 касцёлаў, якія былі некалі ў Віцебску, ну і таксама і ўнутр туды лазілі. І нават было такое, што вось ставіў калісьці там унутры в гэтым касцёле на алтарнай частцы, гляджу туды на хор і думаю, вось некалі яшчэ тут буду пробачным. Такая думка ўзнікла. Ну, потым яно так сталася, калі ўжо я скончыў, то, наведваўшы Віцебск, убачыў, што крыжы з'явіліся ўжо на вежах. Апынуўшыся ў касцёле, ён убачыў невясёлую карціну. Усюды стаялі арыштаванні, у скляпеннях віднеліся дзіркі, і ўсё было вельмі забруджана. Дарэчы, сёння прэзбітэрый і бакавы алтар касцёла упрыгожваюць карціны, з любоўю намаляваныя яе былым пробашчам. Вялікія абразы ў прэзбітэрыі, таксама шлях крыжовы, вось па майму праекту алтары гэта бакавыя, ну і галоўныя гэта такая ляпніна, которая у галоўным алтары, каля абраза Святой Барбары, ну таксама вось абразы там Маці Божої міласэрнасці і Езуса міласэрнага таксама ў правым алтары. Вось з таго, што зараз там можна ўбачыць. Пасля юбілейнай святой імшы перад вернікамі выступіў парафіяльны хор «Гасанна», а таксама дзіцячы калектыў. Чалавек – гэта Божае стварэнне. Свядома ці падсвядома ён патрабуе кантакту з духоўнасцю, патрабуе сустрэчы з Богам у сваім зямным жыцці. Нашыя продкі добра гэта адчувалі і таму будавалі прыгожыя, велічныя храмы, якімі мы цяпер захапляемся. Няхай жа касцёл Святой Барбары ў Віцебску заўсёды будзе месцам, дзе чалавек спаткаецца не толькі з прыгажосцю і культурай, але з асабістым асвячэннем, з асабістым навяртаннем.